Країна Маров! Країна Маров! Маров! Сапраўды існуе такая краіна, дзе ніхто не варагуе, дзе жывуць усе мірна, дзе кожны мае у доме дастатак, дзе сапраўды ёсць грамадства, а не чалавечасць, а народ вырашае асноўныя пытанні, а прэзідэнт там толькі лідар фармальны. Там добрыя людзі, там ніхто нікога не зваляе, толькі за тое, што хтосьці сваю думку мае, не выключаюць з ВНУ за любоў да радзімы. Там не некі статак, там народ адзіны, яны маюць уласны герб і сцяг. Там ніхто не адчувае сабе як у гасцях. Галоўнае, што там размаўляюць на мове такой, за якую іх продкі адышлі на пакой. Там па тэлебачанню не хлусяць багата, вальнадумцаў там не сажаюць за краты. Там не народ для ўрада, а ўрад для народа, і ніхто не заглядае ў чужыя агароды. Там духоўная краіна, дзе веруюць у Бога, паважаюць старога, абараняюць малога. Там кожны ведае гісторыю свайго народа, там ніяк не зменіць думкі. Гэта вельмі цудоўная зямля, ах, як хацеў бы жыць на яе. Але гэта ўсё мары, мой лёс відаць, дзень і ноч бесперапынна на бацьку пахаць. Краіне Мараў! Краіна Мараў! Мараў! Сонца ўзыдзе над нашай краінай. Беларусы зразумеюць, што дажыць немагчыма. Яны скінуць з плеч каменне чужое, што так доўга насілі пад высокай гарой. А на той гары сядзелі халуі, якія 2 стагоддзі беларусаў сцераглі, каб ніхто не скінуў каменне свае і не ўскрыкнуў. Беларусь жыве, але жыве Беларусь і будзе жыць. Гэтым гадам халуем на яе не быць. Беларусы зразумеюць, што так жыць немагчыма. Скінуць цяжкае каменне з плячыма. Кожны ў сэрцы палюбіць сваю радзіму, і тады ўзыдзе сонейка над нашай краінай. Мараў! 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 Країна Маров! Країна Маров! Маров!